Не сподівався. Насамреч, мене настільки зацікавила історія, настільки зацікавив персонаж, що у мене одразу почала працювати фантазія, мені захотілося зробити гэта, ну, ось на максимумі. Ось. І читаючи сценарій, я все більше і більше поглублявся в цю історію і все більше проникався почуттями до свого персонажа. Серіал костюмовий – це, напевно, велике визвання для актора. Так, так. Безумовно, костюми і специфіка гэтага часу, 19-е стагоддзе, безумовно, гэта все выклікала пэўныя складанасці, трэба было асваіваць і манеры, этикет, правілы, ну, як насіць костюмы, як заскакваць на коня, як танчыць, як прапаноўваць дамам руку, як трымаць капелюх. І все гэта, канешне, трэба было асваіваць, і гэта было цікава. Так, у мяне да гэтага праекта былі, безумоўна, працы ў кіно і ў серіалах, але, напэўна, па маштабу гэта з'явіўся для мяне найбольшым на дадзены момант праекта. Слышаем, што вчасней ўж мяўся аказія паявіцца ў Польсце, паявіцца тутай разам за сваім заспалым. Аповец о тым. Так, я быў ўжо ў Польшчы са сваім бэндам. Я выступаў, па-моему, у Казініцах. І выступаў, калі не памыляюся, ў Крынках. Вось. Так. Адчуваш там вялікую папулярнасць за стороны хоча б польскіх фанаў, хто ж напэўна закохалі ў твоей постаці? Так, безумоўна, пасля выхаду серіала і паказу ў Польшчы да мяне адразу ў сацыяльных сетках пачалі пісаць шмат людзей, звярталіся да мяне, нехта казаў, што закахаўся ў персанажа, нехта казаў, што калі ўжо прыедзеш у Польшчу. Вітаю ўсіх, спадзяюся, што вам спадабаўся серіал, заклікаю вас глядзець далей. Вось, і з радасцю прыехаў у Польшчу, прыеду яшчэ, запрашайце.